хлопчики і дзяўчынкі. З вами усмешка. А значыць, час казкі. Міхал ідзе ў школу. Аднаго дня спадарыня Клуха сказала вучням, што зараз да іх прыйдзе новая жывёлка. І ўсе вельмі ўзрадаваліся. А калі яна паведаміла, што гэта будзе мядзведзік, дык іншыя жывёлкі ажно запішчалі ў захапленні. Трусяня Лэці адразу згадала пухкага ружовага мядзведзіка, які быў намаляваны на ейным пенале. А кроцік Казік хацеў, каб гэты мядзведзік быў няўклюдны і карычневы, як усе мядзведзікі, але лапкі меў мяккія. А мышаняты лічылі, што ён будзе ў высокіх ботах і даўгім плашчы. Лісяню Лукасю галоўным было, каб ён быў плюшавым, як цацка. І вось дзверы расчыніліся, і спадарыня Клуха увяла Міхала. І тут усе разам як загаласілі, бо Міхал аказаўся зусім не плюшавым, а вялізным, калматым і страшным бурым мядзведзям. Спадарыня Клуха знайшла Міхалу месца побач з Казікам. Мядзведзік хацеў вельмі далікатна павітацца, але як толькі прысеў на сваё месца, дык крэсла пад ім адразу развалілася. Казік ажно затрымцеў ад трэску. «Ого, Міхал!» – сказала спадарыня Клуха. «Давядзецца пашукаць табе большае крэсла». Спадарыня Клуха дала Міхалу чысты сшытак і аловак. Яму стала вельмі утульна, і ён вырашыў намаляваць сваіх новых сяброў мышанятак, усміхаючыся ім ва ўвесь рот. Але Міхал забыў, якія ў яго вялікія зубы, а лапы, ды яшчэ з вострымі кіпцюрамі. Мышаняты ад страху шарахнуліся ў россып, параскідалі малюнкі, нарабілі галасу на ўсю класу. «Пі-пі, ён такі аграмадны!» – пішчала адно. «Ён такі калматы!» – верашчала другое. «Ён такі страшны!» – енчала трэцяя. «Вох, Міхал!» – сказала спадарыня Клуха. «Калі ласка, будзь асцярожнейшы». На абедзе все сядзелі разам. Міхалу месца на лаве не хапіла, але ніхто яму не саступіў. Тады ён сеў на самоце і заграбаў сваёй лапай мёд з гаршку, які дала яму мама. Пасля абеду спадарыня Клуха дазволіла выйсці пагуляцца на вуліцы. Мышаняты пачалі гуляцца ў хованкі, все разбегліся ў розныя бакі, але Міхал быў вельмі вялікім. Таму ён застаўся водам і пачаў лічыць ва ўвесь голас. 1, 2, 3, 4, 5. Я ўжо іду шукаць. Ад гэтага голасу Лукась затрэсся і прытуліўся да Лэці, а Казік заплакаў і кінуўся хавацца да спадарыні Клухі. «Так, всё, ідём в клас. Будзем гуляць у спакойныя гульні», – сказала спадарыня Клуха. «А ты, Міхал, пастарайся больш нікога не пужаць, калі ласка». Жывёлкі паселі ў кола. Міхалу месца не хапіла, і ніхто з ім не хацеў гуляцца, ды нават размаўляць. Слёзы навярнуліся на ягоныя вялізныя карычневыя вочы, а пасля паліліся па доўгім носе ды закапалі
на падлогу. «Які я ўсё-таки страшны мядзведзь!» – захныкаў ён. «Увесь калматы, ды яшчэ і такі вялізны, і такі буры!» Нарэшце заняткі скончыліся. Надышоў час разыходзіцца па хатах. На развітанне спадарыня Клуха махала жывёлкам крылом, пакуль яны не зніклі ў лесе. Лэці весела скакала па беразе. Лукась ганяўся за мышкамі вакол дрэва. Казік шабуршаў у кустах, а Міхал самотна тупаў далёка ззаду. Раптам з-за паваленага дрэва павыскоквала пацуковая банда. «Паглядзіце, хто прыйшоў!» – крыкнуў самы шкадлівы пацук. «Гэта ж ліса-баягузка за сваімі мышамі-размазнямі!» Лэці, Казік, Лукась і мышкі сапраўды вельмі спужаліся і дрыжалі, бо пацукі іх акружылі. Але яны не заўважылі Міхала, які тупаў пазаду. А Міхал зразумеў толькі, што хтосьці наперадзе гучна весяліцца. І яму таксама схацелася павесяліцца. Пыхкаючы ды фыркаючы, Міхал падбег павітаць новых сяброў і усміхнуўся сваёй вялізнай, шырокай і зубастай пашчай. «Ой, ратуйце, мядзведзь прыйшоў! Дапамажыце! Страшны мядзведзь! Уцякайма хутчэй, а то зараз калматы буры мядзведь нас загрызе!» І злосныя пацукі паўцякалі ва ўсе бакі. «Я ж толькі хацеў павітацца!» – гукнуў Міхал. Калі ён абярнуўся, пабачыў, што ўсе жывёлкі скочаць ад радасці. Яны ажно заспявалі: «Міхал калматы мішка, Міхал страшэнны мішка, як жа добра, што Міхал наш буры мішка!» Міхал ажно сумеўся ад нечаканасці і вельмі далікатна прамовіў: «Як цудоўна, што я не проста мядзведзь, а калматы, вялізны і буры мядзведзь!» Заўтра ў школе усе жывёлкі ледзь дачакаліся спадарыню Клуху і кінуліся расказваць, як Міхал уратаваў іх ад брыдкіх пацукоў. «Міхал!» – паклікала спадарыня Клуха. «Ну, ты проста малайчына!» Все сабраліся вакол спадарыні Клухі, каб паслухаць казку. І калі Міхал сеў побач, то зноў заняў усё месца. Але цяпер жывёлкі яго не цураліся, бо побач з такім вялікім мядзведзем сядзець было вельмі цёпла, вельмі мякка і вельмі утульна. Канец. Гэта былі казачкі з альтаначкі. А я развітваюся з вами. До новых сустрэч!